Хвала Христу. Пачынаем 18 раздзел Евангелія ад Матвея, вершы з 1 па 4. У тую гадзіну падышлі вучні да Езуса, кажучы: «Дык хто ж большы ў валадарстве нябесным?» Тады Езус паклікаў дзіця, паставіў яго сярод іх і сказаў: «Сапраўды кажу вам, калі не навернецеся і не станеце як дзеці, не ўвойдзеце ў валадарства нябеснае. Таму той, хто прынізіць сябе, як дзіця гэтае, той будзе большым у валадарстве нябесным. І калі хто прымае адно такое дзіця ў імя маё, той мяне прымае». Это 5 верш, ім сканчваем. Такі, напэўна, нам вядомы эпізод з гэтым прыкладам з дзіця. Прыклад, што святасць, праведнасць палягае на тым, каб мы станавіліся як дзеці. Напэўна, думаю, сур'ёз веруючых няма, которые б не чулі гэтага эпізоду, гэтай логікі. Але сапраўды тэкст вельмі цікавы і на што тут варта звярнуць увагу. Першы пункт – гэта упэўненасць у збаўленні. Апосталы, которые падыходзяць да Езуса, задаюць пытанне, хто ж большы ў валадарстве Божым. Гэта азначае, што мы, калі можна так сказаць, што мы будзем у валадарстве Божым, мы не сумняваемся ў гэтым. І хто будзе большы, калі мы туды трапім. У нейкай ступені гэтае пытанне, оно таксама трошку па-іншаму будзе гучаць з іншымі акцэнтамі, калі двое апосталаў пытаюцца ў Хрыста ці просяць: «Господі, скажы, каб мы селі праваруч і леваруч Цябе, калі будзем з Табою ў царстве Тваім». Яны упэўненыя, што яны будуць у царстве Ягоным. Толькі дазволь, каб мы там неяк бліжэй да Цябе былі. І на гэты момант я хацеў бы найперш звярнуць увагу на гэтыя акцэнты ўпэўненасці, што мы не сумняваемся, што мы будзем у валадарстве Божым. Такая ўпэўненасць для каталікоў, для праваслаўных яна не надта характэрная, таму што ў большасці мы ўсё-такі абсалютна не ўпэўненыя, што мы будзем у валадарстве Божым. І гэта свае плюсы і мінусы. З аднаго боку, мінусы, таму што трэба з верай глядзець, з надзеяй, а не пастаянна прыніжаць сябе, што характэрна для праваслаўных, для католікаў. З аднаго боку мінусы. З іншага боку плюсы, таму што это можа быць такая ілюзія, чыста чалавечая такая самаўпэўненасць. Калі на тое пашло, то толькі злодзею Гасподзь сказаў: «Сёння будзеш са мной у раі». Ніхто не меў аж такіх гарантый пачуць, як мы ўваходзім у Царства Божие. Ці насколькі мы там шансы маем, і як увойдзем, і калі увойдзем. Таму у такой няўпэўненасці, назовём это каталіцка-праваслаўнай, ці мы будзем збаўленыя, як там будзе, у гэтым ёсць свае плюсы і мінусы. Цікава, што ў пратэстанцкіх супольнасцях у многіх, это не толькі ў адной там нейкай, такая ўпэўненасць ёсць. І для многіх пратэстантаў это будзе вельмі характэрна, што мы паверылі, мы збаўленыя. Хто паверыць і хрысціцца, той збаўлены. Значыцца, мы паверылі і хрысціліся, мы збаўленыя. Я некалі ад сваіх знаёмых, которые да баптысцкай супольнасці, да царквы там належаць пратэстанцкай, і я здзіўляўся гэтаму, калі казалі, што цэлымі пакаленнямі у гэтай царкве, у канкрэтным горадзе ўжо, даруйце за сакрэты, але цэлымі пакаленнямі людзі былі выхаваныя так, што мы хрысціліся, мы пакаяліся, і нам адчыненыя дзверы ў Царства Божие 100%. Калі яўнага залёту не будзе, то ў прынцыпе, усе мы ў Царстве Божым.
А што за гэтым ідзе? Што расслабцеся, не нагружайцеся. То есть, слава Богу, мы ўжо збаўленыя, мы яшчэ тут жывём, але вот просто чакаем, калі прыйдзе той момант, калі Гасподь нас забярэ. І сапраўды, як казалі мне мае знаёмыя баптысты, это такі вось спосаб мышлення, што там яны, па-за нашай царквой, яны што хочуць, тое хай робяць. Это іхныя праблемы. Што з імі будзе, мы не ведаем. Да, вот. А мы, раз мы ўжо сюды зайшлі і паверылі, вот і ў этой царкве ўсё, слава Богу, цяпер можна рэальна расслабіцца, абы толькі яўных касякоў там нейкіх не было. І ось у некаторых цэрквах пратэстанцкіх это зусім іншы спосаб мышлення будзе у сувязі з этой упэўненасцю у збаўленні. Таму я зараз паказваю, што ў розных цэрквах хрысціянскіх увогуле ёсць свае крайнасці ў гэтай тэме. І вось цяпер цікавы нам эпізод евангельскі. І атрымоўваецца, што тыя, хто задаюць пытанне Хрысту, апосталы, вучні Христовыя, яны нейкую упэўненасць такую маюць. Это вялікая верагоднасць. Так многія каментатары бачаць, што яны маюць эту упэўненасць. На самой справе, канешне ж, нам трэба шукаць залатую сярэдзіну. У тэалогіі ёсць такое паняцце, мне вельмі падабалася яно, ужо і яшчэ не. Все адно як формула такая. Христос ужо нас адкупіў, і яшчэ не, таму што мы далей жывём і барацьба цягнецца. Христос ужо для нас падрыхтаваў месцы ў Царстве Божым. І адначасна мы павінны прайсці гэты шлях у такой барацьбе, як бы ўсё адно яшчэ так вузкай брамай уваходзячы ў гэтыя месцы, которые падрыхтаваныя. Апошнія часы ўжо пачаліся, і паходу яны цягнуцца даволі доўгі перыяд. Апошні дзень прыходу Гасподняга ён ужо пачаўся з моманту васкрасення, так многія яйцы касцёла разумелі, і вось ужо мы ўсё чакаем, калі Гасподь вернецца. І да многіх такіх момантаў сапраўды эта фраза падыходзіць, што ўжо зроблена, але яшчэ не. Ужо і яшчэ не. І падобна тут, мы ўжо збаўленыя, трэба прызнаць рацыю, я прызнаю рацыю, пратэстанцкім цэрквам многім, которые звяртаюць на это ўвагу, што ўжо справа збаўлення, яна не робіцца зараз. І бітва ў нейкай ступені ўжо не адбываецца, яна ўжо адбылася, ўжо ўсё зроблена. Гасподь наш усё зрабіў. Таму ўжо мы збаўленыя і адначасна не. Таму што яшчэ гэты шлях трэба прайсці. Вось гэтая формула мне сапраўды дапамагае недзе там залатую сярэдзіну знайсці ў такім спосабе мышлення. І цяпер вось што важна, важна ўбачыць і прызадумацца. Сапраўды, это правда, это не моя думка, это я вычытаў у каментарах розных, што вучні задаюць Хрысту гэтае пытанне, хто будзе найбольшым у Царстве Божым, упэўненыя ў тым, што яны там будуць. А Христос адказвае ім у 3 вершы, мы чытаем: «Сапраўды кажу вам, калі не навернецеся і не станеце як дзеці, не увойдзеце ў валадарства Божае». Атрымоўваецца, што Христос, як бы гэтае пытанне, ён не адказвае на яго, хто будзе большым, а ён увогуле звяртае ўвагу зусім на іншае. Вы упэўненыя, што вы там будзеце ў валадарстве Божым, а на самой справе вы яшчэ туды ўвайсці можаце і не ўвайсці. І прычым Гасподь так сур'ёзна пра гэта кажа: калі вы не навернецеся, не ўвойдзеце ў валадарства Божае. І вам гэтае разважанне, хто большы, хто меншы, хто злева, хто справа, это ўвогуле не вашыя тэмы. Калі не навернецеся, не станеце як дзеці, не ўвойдзеце ў валадарства Божае. І чаму над гэтымі словамі ўсур'ёз трэба прызадумацца, і вас да гэтага запрашаю? Таму што ў нашых катэгорыях нашага мышлення што трэба, каб увайсці ў валадарства Божае? Большасць хрысціянаў скажа не грашыць. Нехта скажа маліцца, выконваць сакраманты,
там спавядацца, хадзіць на імшу. І цяпер мы маем апосталаў, которые ў прынцыпе ўсё гэта дасканала выконваюць. Которые, напэўна, не маюць цяжкіх грахоў, па-свойму жывуць радыкальна, яны ўжо выганяюць бесаў, злых духаў, яны ўжо евангелізуюць. Яны больш за тое, не так, як мы час ад часу з Христом, часам памолімся, часам на імшу сходзім. Яны з ім прыбываюць з дня ў дзень. Нашымі катэгорыямі, гледзячы, это праведнікі. І яны ніякіх страшных грахоў не робяць. І яны ўвесь час з Христом. Нашымі катэгорыямі гледзячы. В прынцыпе, да іх не трэба там прыдзірацца. Але, вот у тым-то і праблема, што гэта нашыя катэгорыі мышлення. І цяпер трэба ўсур'ёз пачуць тое, што гаворыць Христос. Калі не станеце як дзеці, не ўвойдзеце ў Царства Божие. Гэта не справа грахоў. Это не справа пабожнасці, малітваў і сакраментаў. Гэта такі эпізод жыцця духоўнага, который неабходны для таго, каб павайсці ў Царства Божие. Это не справа хросту, шлюбу, споведзі. Трэба прайсці вось этот эпізод. І мяне страх ахоплівае, што мы увогуле пра это нават не думаем. Мы не разважаем пра это, вот, што Христос усур'ёз пра это гаворыць. Што это не жарты. Падобна, калі Христос размаўляе з Нікадэмам, паходу это таксама праведнік, хаця фарысей, даволі нават светлы чалавек, больш-менш, насколькі можна судзіць па Евангелію, па розных эпізодах, дзе ўзнікае Нікадэм, дзе з'яўляецца. І Христос кажа Нікадэму шакуючыя словы. Калі не народзішся з вады і Святога Духа, не можаш увайсці ў Царство Божие. Мы не ведаем, пра што ідзе размова, ёсць розныя версіі, ёсць розныя каментары, але для мяне больш важна, што тэма вельмі сур'ёзная. Што увайсці ў Царство Божие – это не проста маліцца і не грашыць, исполняць сакраменты. І вось, зрэшты, можа ўжо трошку па-іншаму, але таксама ў гэтым ключы ж гучыць для мяне 25 раздзел Матвея. Я быў галодны, а вы не накармілі мяне. Я быў прагнучым, а вы не прыйшлі да мяне. І Христос кажа, адыдзіце ад мяне, я вас не ведаю. Інакш кажучы, калі вы пасіўныя, калі вы абыякавыя да лёсаў іншых людзей, і адначасна вы можете быць праведнымі, вы можете не грашыць, вы можете выконваць сакраменты, маліцца ўсе свае малітвачкі. Калі вы пасіўныя, калі вы абыякавыя да лёсаў людскіх, Христос кажа, мы з вами чужыя. Я не ведаю вас, а раз не ведаю вас, то ў Царство Божие вы і не ўвойдзеце. І я проста вось гэтымі трымя момантамі евангельскімі хачу паказаць, што пытанне збаўлення у нас ёсць свая версія, як трэба збаўляцца. Гэта не грашыць, гэта маліцца, гэта спаўняць сакраменты. Яшчэ некаторыя паводле прыватных аб'яўленняў дададуць, што это надо насіць медалік альбо крыжык, адзначаць першыя пятніцы, першыя суботы, і тады ўжо 100% нам гарантаванае збаўленне. Адно вялікае пытанне. Адно вялікае пытанне. Калі Гасподь вот такія рэчы гаворыць. Калі не станеце, як дзеці, не ўвойдзеце ў Царство Божие. Адно вялікае пытанне. Што гэтая вось схема нашая, да якой мы прывыкшыя, яна не пасуе да гэтых хаця бы 3 эпізодаў, пра которые я хачу казаць. І таму, як бы это неспакойна не было для нас, я іх усведамляю, хаця прызнаюся яшчэ не настолькі, каб акунуцца ў нейкі такі страх Божы. На самой справе, насколькі мы не думаем, як думае Христос на самой справе. Гэта першы момант, на што звяртаю увагу, як пан Езус проста іх выбівае з гэтага спосабу мышлення.
ён звяртае ўвагу на нешта зусім іншае. Другі момант. Гэта прыклад дзіця. Такая называю гэта візуалізацыя. Христос, адказваючы на іхнае пытанне, другі верш кажа, паклікаў дзіця, паставіў яго сярод іх. Рускі пераклад кажа, паставіў пасярэдзіне. Цікава, што некаторыя айцы касцёла у гэтым дзіцятку, то скорей нават як легенда, бачылі, што это будучы святы Ігнацый з Антыёхіі, который станецца мучанікам, вызнаўцам Хрыста. Зразумела, што это легенда. Это ўсё-такі нейкія домыслы. Нехта кажа, што это можа дзіця Петра было, бо ён быў жанаты, яго цешча была. Ва ўсялякім разе вялікая верагоднасць, што это не выпадковае дзіця. Хаця гэта домыслы, само сабой, там ніякіх доказаў, але вялікая верагоднасць, што ўсё-такі вакол Хрыста ходзяць розныя людзі, вялікая аўдыторыя, і сярод тых вучняў, бліжэйшых, далейшых, таксама ёсць сямейныя. Вялікая верагоднасць, што это не так з вуліцы ўзятае дзіця. Але важна, што Христос ставіць пасярэдзіне гэтае дзіця. Для чаго? Каб усе на яго паглядзелі. Вот этот момент он мяне по-свойму ўражвае. Я, который люблю разважаць, лагічна, усё по паліцам раскладваць, аналізаваць, капацца. Мне часам выдаецца, што этот галоўны ресурс, это мозг, это интеллект, это розум, это некая мудрость, которую Бог дае. Это галоўны ресурс. Оказывается, не. Оказывается, не толькі нашими мозгами и волей мы успрымаем информацию. Мы успрымаем информацию своими эмоциями, мы успрымаем информацию дотыком, мы успрымаем информацию вушами и вачыма. И Господь что робіць? Он ставіць дзіця. Не просто, каб ім растлумачыць нешта, а каб яны просто глядзелі на это дзіця. Каб яны глядзелі, і кожны загружаўся менавіта тым, што ён бачыць. І ён паставіў тае дзіця пасярэдзіне. Таксама вельмі цікавы момант. Беларускі пераклад кажа сярод вучняў, рускі пераклад скажа, што ён паставіў пасярэдзіне. І ёсць эпізоды ў Евангелі, дзе ёсць эта цэнтралізацыя. Напрыклад, прыводзяць да Езуса блудніцу і ставяць пасярэдзіне. Таму што яна вінаватая, усе павінны на яе паказаць пальцам. А Христос нават не падымае вачэй. Ён як бы ў пух і прах разбівае эту цэнтралізацыю. Ён не хоча прыніжаць чалавека. Але цікавы ёсць момант, што Христос, калі не памыляюся, двойчы пасля ўваскрасення прыходзіць да вучняў і ў дзень уваскрасення пасля да Тамаша апостала на 8 ці на 7 дзень, і ён становіцца пасярэдзіне. І я ўпэўнены, што это не выпадкова, на 100% ўпэўнены. Таму што яны, которые збянтэжаныя, баяцца, не разумеюць, ім трэба усім глядзець на Хрыста. У этом напрамку, такой цэнтралізацыі, не распыляцца позіркам сваім налева-направа, глядзець на тое, што галоўнае. І, кажу, трошку упакорваю сам сябе гэтым вобразам, але выдаецца ён вельмі важны, і таксама на яго многія звяртаюць увагу, што Христос не выпадкова ставіць гэтае дзіцятка пасярэдзіне. Усё адно як выбіць з іхнага спосабу мышлення. Праз этот нейкі такі прыклад. І далей матыў, эта ідэя падабенства да дзяцей. Трэці верш кажа нам: «Сапраўды кажу вам, калі не навернецеся і не станеце як дзеці, не ўвойдзеце ў валадарства нябеснае». Трэба стаць як дзіця. Для многіх хрысціянаў сапраўды гэта такая ідэя важная. Быць як дзіця. Але цікава, насколькі мы ўсе па-рознаму это разумеем. Святы Аўгустын, каментуючы гэтыя эпізоды ці іншыя з дзяцьмі, ён казаў, што дзеці далёка не такі ідэальны, як нам здаецца, далёка не прыклад для нас. Яны таксама нясуць у сабе цяжар першароднага граху. На сваім узроўні яны таксама праблемныя, таксама грашаць гэтыя дзеці. Таму
вельмі важна, і сапраўды цікава, што многія на это звяртаюць увагу. Нельга вот просто з дзіця ствараць духоўны ідэал. Калі Христос кажа, што апосталы павінны стацца як дзеці, трэба ўспрымаць гэта ў канкрэтным гэтым эпізодзе. Таму што дзеці маюць шмат плюсаў, на которые нам трэба звярнуць увагу, і шмат мінусаў, которые абсалютна нельга пераймаць. І гэта характэрна для дзяцей, бо это дзеці. Ёсць чым захапляцца ў гэтай дзіцячасці, і ёсць такія рэчы, которымі абсалютна нельга захапляцца, з іх трэба вырастаць. Я ўжо не буду пералічваць плюсы-мінусы. І таму вельмі важна, што трэба паглядзець, што Христос дае прыклад у канкрэтным гэтым эпізодзе. Вы, апосталы, которые хочаце быць большым ці меншым, вы паглядзіце на дзіця. І што характэрнае для дзіця? Дзіця, яно не шукае лепшых месцаў, таму што дзіця не самадастатковае. Дзіця не марыць пра нейкія тытулы, пра нейкую невядомую павагу. Дзіця, яно залежнае ад бацькоў. У дзіця няма амбіцый, каб быць невядома кім. Марыць пра лепшае месца, пра вялікую кар'еру. Таму што дзіця вучыцца, пазнае гэты свет, і яно не самастойнае. Яно залежнае ад бацькоў. Дзіця не мае такіх амбіцый, як пасля, як дарослыя, як вырываюцца наперад. Да нейкага моманту свайго развіцця дзіця мае нават натуральную сарамлівасць, і это нармальная карціна, калі дзіця хаваецца за нагу сваіх бацькоў. Калі прыходзяць госці, дзіця з пакойчыка не вылазіць, бо саромеецца, бо баіцца. Баіцца першыя вершыкі чытаць гасцям ці ў садзіку, ці песню нейкую спяваць. Пасля, навучыцца, як правіла. Але ёсць момант, што баіцца, таму што дзіця не самастойнае. Яно не вырываецца наперад. І вось Гасподзь у гэтым кантэксце паказвае, паглядзіце на дзіця. Паглядзіце. Яно не задае пытанняў, хто будзе большым, вялікім, лепшым, больш тытулаў будзе мець і так далей. Паглядзіце на гэтае дзіця. І гэты вобраз, канешне, важны. Асабіста я, калі разважаў некалі, канешне, раней на эту тэму, як і многія хрысціяне, пра этот прыклад, будьце як дзеці, я, і па сённяшні дзень пад гэтай дынамікай падпісваюся, я зразумеў, што просто ёсць дынаміка жыцця духоўнага. Спачатку мы дзеці, которые левай ад правай рукі не адрозніваем. Абсалютна такія наіўныя, простыя. Тут захапляцца няма чым. Апостол Павел ў нейкім моманце кажа, што вы не здольныя прыняць дарослую ежу, таму што вы яшчэ толькі малаком харчуецеся. Таму што дзеці, таму што наіўныя, таму што такія па-свойму, пуставатенькія па-свойму. Апостол Ян будзе пісаць: я напісаў вам дзеці, напісаў вам хлопцы, напісаў старцы. І маецца на ўвазе не пра ўзрост, а пра духоўны, што дзеці, пакуль што дзеці. Пакуль што ні ў чым сур'ёзным не разбіраюцца яшчэ. Вось. І я зразумеў, што ў жыцці духоўным мы, в прынцыпе, ўсе пачынаем са старта як дзеці. Не разбіраемся ні ў чым. Пасля мы пачынаем акунацца, капацца, і ўсё ўскладняецца, і многа пытанняў, і шмат чаго незразумелага. Вось это перыяд, калі ты пачынаеш станавіцца дарослым чалавекам. І прайшоўшы гэты перыяд, можна дайсці да вялікай прастоты. І ты зноў становішся як дзіця. Інакш кажучы, такая дынаміка: дзіця, дарослы, дзе ўсё ўскладняецца, і пасля ізноў дзіця. Але паміж дзіця на старце і дзіця на фінішы прорва. Гэта абсалютна розныя стадыі. Добры прыклад для мяне — это апостол Ян. Ягоныя пасланні, Евангелія, оно вельмі простае. Это вельмі простая лексіка, вельмі простыя вобразы.
але гэта вельмі глыбокі чалавек, который прайшоў, пражыў свой век, прыдбаў агромны вопыт духоўны, і ён здольны цяпер простай мовай паказаць вельмі сур'ёзныя рэчы. І ты разумееш, да, што вот каласальная розніца паміж дзіця вот на старце і паміж дзіця, которое сталася старцам і цяпер можа вучыць іншых. Ну, такі вобраз некалі мне сапраўды прамаўляў. Вось, ну, і думаю, што ён праўдзівы, таму што так недзе там і ў пісанні это назіраў, і ў жыцці розных людзей. Сапраўды бачыў, што ёсць хрысціяне вельмі амбітныя, а такія сур'ёзныя, которые маюць духоўны вопыт, это вельмі часта простыя людзі. Але да гэтай прастаты яшчэ трэба дайсці. Так бы сказаў. І вось у такім, напэўна, кантэксце Христос, ну, пра гэта кажа. Вучні павінны стацца як дзеці, а найперш яны павінны навярнуцца. Навярнуцца маецца на ўвазе змяніць спосаб мышлення. Так кажа Христос у 3 вершы. Калі не навернецеся і не станеце як дзеці, не ўвойдзеце ў валадарства Божае. Гэта значыць змяніць спосаб мышлення на 180 градусаў. Вы думаеце пра нешта вялікае, нейкія месцы адмысловыя для сябе забраць, нейкі статус прыдбаць. Вам трэба памяняць спосаб мышлення. І думаць так, як дзеці, которые увогуле пра гэта не дбаюць. Вот пра што кажа Христос. І таму у нейкай ступені навука Христовая для апосталаў, для іх будзе, для вучняў Христовых, для іх это будзе халодны душ. У нейкай ступені. І цікава, што многія даследчыкі кажуць, што ўвогуле вось этот 18 раздзел, 19 до 20 раздзела Матвея, гэта будуць навукі для апосталаў, такія пра іх унутранае жыццё. Да гэтага моманту ён казаў пра адносіны з Ізраілем, са знешнімі людзьмі, са светскай уладай, а тут ён кажа пра унутраны шлях духоўны. І ён пачынаецца з таго, што ты вот уваходзіш на эту стадыю станаўлення дзіця. Трэба навярнуцца, каб зразумець это, да, што мне не трэба вялікія рэчы. Як кажа псалміст, я не шукаю вялікіх рэчаў, я не ганюся за тым, што вялікае. Мне ўжо гэта не трэба. Вот это вот навяртанне. Ты павінен змяніць спосаб мышлення. З гэтага ўсё пачынаецца. Калі ты не гонішся за вялікім, але суцішыў душу сваю, да, кажа цар Давід у псалмах. І ну, для мяне асабіста, ну, тут такі момант, прызнаюся, ну, няпросты вось у гэтай тэме. Няпросты у тым, што я не магу сказаць, што я раздражняюся, што мяне там нервы бяруць, але проста вот нейкая, ну, назову так, нязгода, такая унутраная, незразуменне, у нейкай ступені такі боль унутраны. Калі я бачу, як у касцёле надалей функцыянуюць у нас такія вось титулы касцёльныя, што ёсць пралаты, што ёсць канонікі, там у іх асаблівая нейкая вопратка, асаблівыя ўзнагароды, асаблівыя нейкія граматы. Ну гэта, разумееце, я разумею, што некаму это можа там тое, што я кажу, не падабаецца, да, што спраўды нехта это там неяк там цэніць. Але это светскія рэчы. Вот усе гэтыя штукі, которые вот узнагароды, там, да, вот этыя вот, ну, граматы, медалі, ты ці іншыя, паясы нейкія. Гэта ўсе гэтыя рэчы касцёл пераняў ад светскай улады. Гэтымі рэчамі адзначаліся князі, графы. Это яны вот ўсё такое вот любілі. Титулы свае, ордена, узнагароды. І касцёл, который стаўся канкрэтнай уладай таксама, уплывовай, вот ім хацелася па-свойму вот нешта такое мець. Ну і гэта, як па мне, напэўна, не ў шляху
вот будьце як дзеці. Не ганяйцеся за тым, вот каб быць першым, лепшым, вышэйшым. Не ганяйцеся за гэтым. І, напэўна, у часы другога Ватыканскага сабора былі сур'ёзныя тэндэнцыі, каб вот максімальна ад гэтага ўсяго адысці. Калі мы біскупаў называем эксцэленцыя альбо кардынала эміненцыя, это ж светскія титулы. Хто вывучаў теалогію, это ўсё ведае, што это абсалютна светскія титулы. І яны сталі, вот, перанясліся на ўзровень структур касцёльных. Да. У часы сабора многія айцы сабора, другого Ватыканскага, яны проста прасілі, умалялі, сколькі я вывучаў гісторыю сабора, што давайте ад гэтага адыдзем. Не, гэтага не хацелася. Як па мне, гэта, мяне няма такой крыўды нейкай, ай-яй-яй, я не охаю, не ахаю, але вот, нейкім такім спачуваннем, все адно як вот нейкая важная тэма, яна надалей незразумелая. Вот яна ўсё адно як не пачутая, што не трэба шукаць гэтых лепшых месцаў, больш выгадных. Вось гэтых вось титулаў, это ўвогуле не ў напрамку евангельскім, увогуле не ў гэтым напрамку. У нейкай ступені мне нават вось гэты спосаб мышлення, ён нагадвае, ведаеце, такія бачу тэндэнцыі, такое аднаўленне нейкіх групаў казацкіх. Але яшчэ разумею, калі Шолахаў пісаў, Ціхі Дон, вот сапраўды, калі жылі казакі. Там яшчэ да рэвалюцыі кастрычніцкай. Але цяпер, гэта пашыць вопратку, у рэкламным агенцтве наробіць сабе медаляў, всякіх прыбамбасаў, пампасаў, да. Карацей кажучы, ты сам ствараеш сабе вобраз некага вялікага. Некага дзелавога. Ты сам гуляешся ў гэта ўсё. І мне в некай ступені, даруйце за параўнанне, але это такое заняцце сабой, я бачу як паралель усё адно, што ў міру так людзі гэтым займаюцца. Яны хочуць быць дзелавымі, у камуфляжнай форме пахадзіць. Я яшчэ памятаю той час, калі ў дзяцінстве ты глядзеў на міліцыянера ў форме, у цябе нейкі супакой прыходзіў, надзея нейкая, супакой ваенны ідзе, таму што форма яшчэ нешта значыць. Этот чалавек, табе ён паможа. Цяпер я разумею, это нават не пытанне, і пытанне, і не пытанне да самой міліцыі, да самой, да вайсковых, але проста многа ўсяго на паказ. Проста многа на паказ. Людзі ствараюць вобразы, таких дзелавых сябе, а на самой справе за гэтым не шмат крыецца. І у нейкай ступені, для мяне это такое нешта практычнае, у тым напрамку, каб нешта можа глыбей зразумець, што ўсё-такі шлях дзяцінства такога быць як дзеці простымі, то сапраўды нешта сур'ёзнае на самой справе. Это нешта сур'ёзнае. І Христос запрашае быць як дзеці. Русский пераклад кажа, если не умолиться. Умолиться это значит стать малым. Беларускі пераклад больш дакладна гэта тлумачыць. І яшчэ цікавы момант у гэтым каротенькім тэксце для мяне, 4 верш. Таму той, хто прынізіць сябе, як гэтае дзіця, той будзе большым у валадарстве нябесным. Цікава, што Христос з аднаго боку прызывае да змены мышлення, прызывае быць простымі, пакорнымі, як дзеці, не быць залежнымі, як дзеці, а не самастойнымі, которые свой статус неяк выбіваюць. З аднаго боку Христос прызывае, а з іншага боку, ён усё адно як выбіў іх з гэтага мышлення, хто будзе большым, ён звярнуў увагу зусім на нешта іншае, а цяпер ён вяртаецца да гэтага пытання, хто будзе большым, і
як бы Христос не пярэчыць уся, як бы вось, што да, у Царстве Божым будуць большыя і меншыя. Мяне заўсёды гэта здзіўляла. Таму што недзе чыста інтуіцыйна хочацца, каб там быў камунізм. Каб там усе былі роўныя. Каб там не было лепшых, горшых, да, вот сапраўды нейкага хочацца камунізму ў Царстве Божым. І з аднаго боку ідэалагічна это пасуе. Нам пасуе хрысціянам, таму што мы кажам, што Бог неліцэпрыятен. Это значыць, што ён любіць усіх роўна. І это ўсё праўда. Але з іншага боку, я памятаю, здзіўляўся, як некалі мая адна знаёмая часам любіла паўтараць этую фразу. Яна сама до конца не разумела, але любіла паўтараць, што ў Бога ёсць свае любімчыкі. Ну, не ў тым сэнсе чалавечым, вот што ёсць любімчыкі, а іншых мы тады менш любім. Напэўна, не ў такім ключы. Але калі мы паглядзім на Евангелие, мы ўбачым, што ўсё-такі у асаблівых гісторыях удзельнічае Пётр, Якуб і Ян. Перамяненне Господа, воскрашэнне Лазара, яны сведкі, іншыя гэтага не бачаць. Для Езуса ёсць асаблівая сям'я, гэта Марта, Марыя і Лазар. І да, Господь любіць усіх роўна. І разам з тым мы вот бачым нейкіх людзей, сказаў бы, асаблівых. Асаблівым будзе Абрагам, асаблівым будзе Маісей, асаблівай будзе, канешне, Дева Марыя, маці Езуса. І тады нам гэтая тэма камунізма, дзе так інтуіцыйна нібыта хочацца, каб ўсё такое роўнае, все як піянеры ў тых самых штоніках і гальштуках. І аказваецца, што магчыма і не так будзе. І калі я разважаю на тэму, ўсё-такі хто будзе большым, я б сказаў бы, якія мне там думкі прыходзяць, што мы маем час на гэтай зямлі прайсці наш шлях, да? І мы некім становімся. Это не проста пытанне, што мы молімся, і ці выканалі ўсе правілы. Гэта нейкі характар, который мы павінны тут прыдбаць. Як асоба мы расцём. І у Царстве Божым, магчыма, сапраўды будзе ўсё па-рознаму. Там не будзе такого камунізма. Як Господь кажа, што няхай не хвалюецца сэрца вашае, я іду падрыхтаваць вам месца, у доме айца майго шмат святліц. І гэтыя святліцы, я падазраю, это не камунальная кватэра, што ўсе кватэры такія самыя. Я думаю, што там па-рознаму. Так як сярод анёлаў таксама ёсць анёлы, ёсць херувімы, ёсць серафімы. І ўсе па-свойму служаць, меншыя, большыя, ўсе шчаслівыя, ўсе з Господам. І ўсе па-свойму служаць. Мне такі яшчэ прыклад прыходзіць, канешне, вобраз міласэрнага айца і блудны сын, і той старэйшы, который не адышоў. У прынцыпе, і адзін, і другі пры доме айца. Толькі адзін там праз грахі вяртаецца, а на другі, у прынцыпе, задалёка не адышоў. І аднаго, і другога любіць отец. Але меншы пасля граху вяртаецца, у яго любоў гарачая, пылкая. А той старэйшы, отец яго любіць, але там у іх праблемы ў адносінах. І мне так малюецца, ведаеце, жыццё духоўнае, што я спадзяюся, што Господь многіх, мне хочацца верыць па-чалавечы, каб ён усіх узяў у Царства Божае. Але я разумею, што не, вось гэтае месца у Царстве Божым, між іншым будзе залежаць ад таго, якім ты прайшоў шлях этот зямны і кім ты становішся. Што это не так, што для ўсіх усё тое самае будзе. Чыста я разважаю, так ужо не першы раз, над тым, што Христос усё-такі гаворыць пра тое, што нехта будуць большыя, будуць меншыя. Што ўсё-такі гэты матыў недзе там гучыць.
І яшчэ адна, можа, думка, трошку вяртаючыся, да, вось, што трэба быць малым. Да, просто прапусціў этот эпізод, яшчэ такі прыклад. Я калі быў у Польшчы, калі вучыўся, вось это такая, па-свойму, такая польская каталіцкая культура, канешне, я законнік у кляштары. І многія людзі пасля задаюць пытанне па сённяшні дзень: а як да вас звяртацца? Ксёндз ці отец? І прынята так, што отец – это вот законнікі, альбо такія суровыя законы, которые даволі аскетычна растуць. А ксяндзы – это вот, святар, да, там, это вялікі дар святарства, это ўсе астатнія. Альбо яшчэ часам людзі пытаюцца: а вот вы мар'яне, это законнікі, а это зграмаджанне ці закон? Бо закон – гэта многа-многа стагоддзяў, гэта нешта аскетычнае, гэта многа святых, традыцый, кляштары такія вось сярэднявечныя. Вот это вот закон, ордо на латыні. А зграмаджанне – это ўсё намнога пазней. І тады вот, да, то есть калі законнік, вот ён отец, вот ён у хабіце нейкім там лепшым. Мне раней здавалася, чым больш скураны пояс, чым больш суровы такі вось, да, тым больш радыкальнае жыццё чалавек вядзе. Чым большы капюшон такі манаскі, тым больш радыкальнае жыццё. Вот. І мне праз гэта праходзілася неяк, прыходзілася з гэтым змагацца. Мне таксама, там, будучы клерыкам, мне хацелася нейкім быць вялікім. Мне хацелася, каб мяне называлі вот так вот па-польску отец, а не просто ксёндз. Мне хацелася, каб моя супольнасць законная была законам, а не нейкім зграмаджаннем, которое зусім малодзенькае, напрыклад. І пасля я зразумеў, насколькі это ўсё пустое. Насколькі это ўсё абсалютна чалавечае, выдуманае, насачынянае людзьмі і яўна не ў напрамку вось нейкай прастаты, дзіцячай прастаты. Это ўсё жаданне быць нейкім, па-чалавечы быць нейкім, лепшым ад іншых. Я памятаю, як Гасподзь так класна мяняў маё сэрца. Калі я пачынаў служыць першыя годы святарства, і на маім шляху сталі з'яўляцца пратэстанты там-сям, для которых я не быў ні ксёндз, ні отец. Ні ў зграмаджанні я быў, ні ў законе, яны проста казалі брат. Часам казалі жанчыны, часам казалі там тыя самыя зэкі ў турме: брат, Александр. На ты казалі. Я памятаю спачатку, як это карожыла. А пасля сам сабе казаў: каго ты бачыш перад сабой? Ты бачыш людзей Божых з гарачымі сэрцамі? Да. Людзі, которые цябе любяць, прымаюць? Да. А што цябе карожыць? А карожыць тое, што не па титулу, не па статусу, который самі мы сабе павыдумвалі. Цікава. І это важныя рэчы, я лічу, што это важныя рэчы. І калі Христос кажа: калі не станеце як дзеці, не ўвойдзеце ў Царства Божие, я лічу, што гэта важныя рэчы. Пахвалёны Езус Христос.